Христу! З Євангелія ад Матвея. Езус накіраваўся ў землі Тыра і Сідона, і вось жанчына канаанская, выйшаўшы з тых ваколіц, крычала яму: «Змілуйся нада мною, Пане, сыне Давіда! Цяжка апанаваная злым духам дачка мая». Але ён не адказаў ёй ні слова. Вучні яго, падышоўшы, прасілі яго: «Адпусці яе, бо яна крычыць услед за намі». Ён жа адказаў: «Я пасланы толькі да загінуўшых авечак з дому Ізраэля». Яна ж, падышоўшы, пакланілася яму і сказала: «Пане, памажы мне». Ён жа сказаў у адказ: «Нядобра забраць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам». Яна адказала: «Так, пане, але і шчаняты ядуць крошкі, якія падаюць са стала гаспадароў іхніх». Тады Езус сказаў ёй у адказ: «О, жанчына, вялікая вера твая, няхай станецца табе, як жадаеш». І з гэтага моманту дачка яе стала здаровай. Не планаваў я нічога запісваць, паколькі прабываю на такім сваім адпачынку, тое, што мог для сябе выдумаць. Але хачу з вамі падзяліцца нават не столькі самім гэтым урыўкам, тлумачыць яго, разбіраць аж так, але хачу паказаць прыклад, як працуе сэрца нашае. Як Гасподь прамаўляе, як паслугоўваецца нашым сэрцам, на што звяртаць увагу. Калі мне сёння трэба было прапаведваць гэтае слова, і я ўжо раней яго чытаў, адзін раз, другі, трэці, першы раз, калі я ўбачыў гэтае слова, я адразу: «О, не!» Адразу мне няма чаго сказаць. Другі раз пачытаў, чарговы раз, і ўвесь час тое самае: «Божа мой, як не хочацца нічога казаць і прапаведваць». І ўрэшце я задаў сабе пытанне: чаму? Чаму ў мяне такая рэакцыя на гэтую гісторыю? І калі я стаў задаваць сабе гэтае пытанне, я пачаў капаць сваё сэрца. Я паспрабаваў называць максімальна проста, чаму ў цябе такая рэакцыя, чаму табе так нешта не падабаецца, чаму тое, а не іншае. І калі я падобным чынам стаў капацца, таму я хачу паказаць проста сэрца, як яно працуе, я зразумеў першую рэч. Канешне, гэтая жанчына канаанская, яна язычніца, яна паказвае вядомую праўду, што калі чалавеку нешта трэба, ён умее дабівацца. Гэта і тэма Ніцшэ, который казаў: «Калі чалавек ведае навошта, ведае як». І Франкл, который пастаянна піша, што чалавеку трэба ведаць сэнс, мэтанакіраванасць нейкая і так далей. І вось гэтая жанчына, яна ведае, што ёй трэба. І яна дабіваецца свайго. Прычым дабіваецца так, што ёй ужо сказалі «не», у прынцыпе, выставілі межы, скажам гэта так, а яна ўсё адно дабіваецца свайго. Яна ў нейкай ступені нават парушыла межы Хрыстовыя. Але цікава, я ўпэўнены ў гэтым, што Хрыстос, ведаючы сэрца людзей і сэрца гэтай жанчыны, ён у нейкай ступені правакуе яе. Ён у нейкай ступені гаворыць ёй «не» дзеля таго, каб у яе парыў прарываўся яшчэ большы. Так мне выдаецца асабіста. І што мяне раздражняе ў гэтай гісторыі, з аднаго боку, рэальна ўсё класна, бо рэальна так працуе. Чалавек, который ведае, што яму трэба і навошта, ён тады знаходзіць рэсурсы і ўмее дабівацца сваіх мэтаў. Але што мяне зачапіла? Тое, што праяўляецца ёйная вера, которой захапляецца Христос. Ён кажа: «Вялікая жанчына вера твая». І я зразумеў, што ў мяне такой веры няма.
я зразумеў, што ёйныя парывы сэрца – это не мае парывы сэрца. І таму гэты пункт раздражняе. Вось это маё першае адкрыццё. Падобна, як калі людзі праяўляюць вялікую любоў да Господа, не ведаю, ці ва ўсіх гэта так працуе, часам гэта раздражняе, таму што я такой любві не праяўляю. І я не ведаю, як, ці это толькі залежыць ад Духа Святога, ці гэта мой высілак і так далей. І ты не ведаеш, чаму людзі праяўляюць гераізм веры. Я не думаю, што это справа толькі Святога Духа. Улічваючы вось жанчыну, которая язычніца, Дух Святы яшчэ не сышоў, а яна ўвогуле як бы не з этой талеркі, як гаворыцца, яна не з Ізраілем. Думаю, можна дапусціць, што ёсць тут праяўленне Святога Духа у яе сэрцы, але это нейкая ёйная воля, ёйныя выбары, рашэнні, ёйная адвага, благародства. І вось першае, што я зразумеў, што калі ува мне такога няма, то это пачынае раздражняць, і ты хочаш ад гэтага схавацца, таму што ты чамусьці не такі. Гэта першая рэч. Другая, вось гэтая логіка Франкла, што чалавеку трэба ведаць навошта. Ён тады дабіваецца, гэта такія сілы чалавек адкрывае. І тут на днях у мяне намалявалася адна гісторыя, нейкая там чарговая гісторыя, маладая дзяўчына, которая ў глыбокай дэпрэсіі, на сур'ёзных леках. Я не спецыяліст і не ўлажу ў такія гісторыі, таму што няма там лёгкіх адказаў. І недзе там трэба помач псіхіатра, псіхатэрапеўта, гэтыя лекі вызначаць, шукаць прычыны, чаму дзеецца так, а не інакш. Але калі я чарговы раз прызадумаўся над такімі гісторыямі, я зразумеў, што адна з прычынаў – гэта, канешне, тое, што чалавек як бы, ён не ведае, дзеля каго жыць і навошта. Ён заняты сабой, сваімі бедамі, у яго няма сям'і, яму не трэба выжываць, яму не трэба змагацца, у яго ўсё ёсць. Ён жыве ў сваім Мінску, ходзіць на працу, зарабляе свае грошы нешчасныя, каб аплаціць сваё жыллё. І, я б у дэпрэсію ўпаў бы ў такой схеме. Многія людзі, которые праяўляюць гераізм веры, евангельскі гераізм веры, яны альбо самі для сябе нечага хочуць і просяць аб аздараўленні Хрыста, альбо яны просяць за сваіх, за сына, за дачку, за слугу, яны перажываюць за сваіх. І гэта праяўленне любві. Гэта, аказваецца, любоў мае такі рэсурс. Яна дазваляе нам жыць. Любоў, калі мы любім сябе у добрым сэнсе, і калі мы звяртаем увагу на іншых. Калі мы гатовыя гарой стаяць за іншых. Калі мы ўлазім у нейкае служэнне, калі мы ўрэшце для Бога нешта хочам зрабіць. Любоў нас па сутнасці выводзіць з дэпрэсіі. Па сутнасці. І вось там, дзе гэтая любоў не праяўляецца, кажу, это розныя гісторыі. Напэўна, не ўсё так адназначна, у кожнае свае прычыны. Але там, дзе гэтая любоў не праяўляецца, чалавек жыве ў адносным дастатку, яму не трэба выжываць, не трэба ні за кого змагацца, ні за дзяцей сваіх, бо іх няма, ні за сям'ю. Табе ўсяго ўдосталь, такі сярэдні дабрабыт. І гэта любоў не праяўляецца, і тады тады не ведаю, як выжываць. Асабліва людзям, которые думаючыя. Ёсць такая катэгорыя людзей, которые, яны ні аб чым не думаюць. Ім там выпіў, гульнуў, сексам заняўся, там нейкае кіно паглядзеў чарговае. Людзям больш нічога не трэба. Окей, там дэпрэсіі не будзе. А там, дзе людзі думаюць, а рэальна нешта глобальна неправільна працуе. Тады, канешне, цяжка, тады нейкі тупік, таму што ты жывеш у кавычках для сябе, але неяк неправільна. У цябе няма тых, за каго ты гатовы гарой стаяць. А у гэтай жанчыны ёсць.
Яна гатова ісці да апошняга, выглядае. Христос здзіўляецца этой веры. Чарговы момант, который мяне ўразіў, калі я правяраў сваё сэрца, чаму ж яно вот так вот бударажыцца на гэты тэкст. Гэта тое, што я бачыў немало людзей, которые умелі дабівацца свайго. Яны гатовыя былі ехаць на край света, каб дабіцца свайго. Гатовыя былі кідаць апошнія грошы, нават у імя там здароўя для сваіх дзяцей. Часам людзі так вот і звяртаюцца: памаліцеся, у маіх там праблема, мы гатовыя прыехаць, мы гатовыя заплаціць. І ты бачыш, што вось гэты парыў ён ёсць. Але сёння сэрца маё паказала, чаму гэты парыў ён як бы не задавальняе мяне. Таму што у многіх выпадках там няма Хрыста. Людзі атрымаюць сваё аздараўленне ці для сваіх дзяцей, даб'юцца свае мэты і ўсё. Альбо не даб'юцца, будуць дабівацца ў другім месцы. Але калі я бачу, што там няма маласць малага любві да Хрыста, зацікаўленасці ім, недзе ўпакорыцца перад ім. Гэтая жанчына, дарэчы, это даволі пазітыўны ўсё-такі вобраз. Па-першае, яна пакланілася Хрысту. Паклон, ён, магчыма, азначае, што яна прызнае яго сваім гаспадзінам, панам, магчыма, нават Богам. Яна пакланілася Хрысту, і калі Христос дзіўны адказ ёй даў, што найперш трэба Ізраілю паслужыць мне, а не язычнікам, яна згадзілася з ім. Яна сказала: так, пане. Яна ўпакорылася. Таму яна, калі можна так сказаць, яна не проста аздараўлення для сваіх просіць і дабіваецца. Яна ўсё-такі з Хрыстом сустрэлася. Яна ім зацікаўленая. І вось я зразумеў сёння, правяраючы сваё сэрца, што там, дзе я бачу парыў людзей, яны гатовыя плаціць і гатовыя дабівацца свайго, але я не бачу зацікаўленасці Хрыстом, у мяне нешта такое спрацоўвае, што, прабачце, это не са мной. Гэты свет, ён нясе беды. Нашае жыццё, яно нясе беды. Мы мучаемся па-свойму, мы хварэем, мы паміраем, мы бяднеем, багацеем. Гэтая дынаміка падымаецца, апускаецца, змены, розныя няшчасця, то ўвесь час ёсць, было і будзе. І я зразумеў сёння, як ніколі, што я не стаўлю сабе мэты рашаць людскія праблемы. Яны ніколі не скончацца. Лячыць хворых, любым коштам думаць, як каб людзі вызваліся ад уплыву злога духа. Я сёння зразумеў выразна, што я гэтым не зацікаўлены. Калі людзі пад уплывам злога духа, там ёсць свая заканамернасць частенька. Это не проста так. Я зразумеў, што мне радасць нейкую ўнутраную дае, калі я бачу, што людзі хоць як-неяк да Хрыста. Яны ім цікавяцца, яны з ім, яны прабуюць любіць яго. Не проста ў касцёл прыйсці, не проста стаць рэлігійнымі і свае малітвачкі чытаць, не проста па канонам жыць і па правілам, але калі хоць мінімум нейкі ёсць, калі ты цягнешся да Хрыста. Калі я гэтага не бачу, мяне ападае ўсялякі энтузіязм. Сёння я гэта адкрыў. Мне адразу туды нічога не хочацца. Навошта мне траціць рэсурсы, сілы? Навошта траціць час свой? І гэта было адкрыццё сэрца, не розума. Але каб такія рэчы адкрываць, трэба ў сабе пакапацца трошку. Трэба к сабе, і разам з Духам Святым прыслухацца. Чаму? Як я прыслухаўся сёння, я дзеля гэтага запісваю гэтае відэо, каб паказаць галоўнае пытанне, якое я сёння задаў сам сабе. Чаму гэты тэкст мяне раздражняе? Чаму мне не хочацца
прапаведваць на яго тэму. Я простымі словамі адказаў сабе чаму, называючы рэчы сваімі імёнамі. І так мы працуем з нашым сэрцам. Хвала Христу!